У кабінеце афтальмолага заўсёды пацыенты. Прычыны наведвання ўрача розныя. Штогадовая дыягностыка, прыроджаная паталогія ці рэзкія дэфекты зроку або вока. Мы каждый год ходим, проверяем зрение ребенка, оно хорошее, но сейчас мы обратились с другой проблемой. У ребенка на протяжении года стоит слеза в правом глазу, и мы пришли за помощью. У Брэсцкай абласной дзіцячай бальніцы ёсць спецыяльнае абсталяванне, дзякуючы якому можна паставіць дыягназ органаў зроку нават тым, хто літаральна толькі учора нарадзіўся. Сёння самая распаўсюджаная паталогія ў дзяцей – блізарукасць. Яна расце, пакуль расце арганізм. Если есть близорукость, то все, это уже на всю жизнь. Или когда уже сформируется глаз после 21 года, кто-то после 18 лет, можно сделать лазерную коррекцию. У нас она есть, у нас она и в Бресте есть, и в Минске. Но есть также снижение остроты зрения, которое тоже можно помочь. Это разные виды дальнозоркости и астигматизма. Дапамагчы можна і нашэннем акуляраў або спецыяльнымі практыкаваннямі для вачэй. Так як галоўнай прычынай парушэння зроку ўсё ж лічыцца бязмернае выкарыстанне гаджэтаў, спецыялісты раяць як мага менш праводзіць часу за тэлефонамі, планшетамі, камп'ютарамі. Раньше считалось, пока у нас не появились компьютеры, пока у нас не появились гаджеты с более мелкими экранами, где надо большая нагрузка на орган зрения, считалось, что телевизор. Нет. Кстати, телевизор абсолютно никак не влияет. Нагрузка для дали никак не влияет на развитие близорукости, на прогрессирование, на ухудшение зрения. А больше, конечно, влияет нагрузка на близком расстоянии. Таксама для захавання зроку важна арганізаваць правільнае працоўнае месца. Іншае пытанне, калі прычына паталогіі – генетыка. У такіх выпадках вярнуць добры зрок складана, часам немагчыма. Урачы нагадваюць, патрэбна штогод наведваць афтальмолага і пры любых пытаннях звяртацца да яго.